О, ни хрена себе щупак. Так, як я буду його брати, этого щупака? О, шлюз, мост, знов шлюз. Слухайте, стільки всього цікавого хочеться навідати. О, старі знайомі. Привітанки. Голавлики протягують зубці, але вот такі вже вельми малі. Хай узгадуєш з землі наше бідне зерня, колос життя і повне волі весна. Ось, обри, по шляху на основную рыболовлю заехал у такую его адмысловую местину, у такую сонячную кузерку, каб доведаться, ці з'явилися уже першие пролески, бо ведаю, что тутака яны самыми першими з'являються. І ось пройшовся і пару кветочок уже бачив. Во, маленькие такие, кволые, але уже есть першие весновые лесные кветочки. Бляха. О, есть. Что там, щупак? Или кто там? Ну, подобно на щупака. Ай. На щупака подобно, да? Да. Да, щупака. Ой. Чешей ты щупака, блин. Надо подхватник взять. На струе такой стою тут. Ой, как спиннинг гнется, холерка. Оба. Все. Взял щупачка. Подхватник невеликого. Фух. Ну, добре просікає на офсетному гаплику. Рини спиннинг. Засек шупачка. О, давай. Шупак, дякую. Бо нічто не ділбі особливо. Ну так хоч шупак. Фух. О, нічого собі. Ой, не головачі ніякі, а щупаки. Ходи сюди. Хучи. Ой, трасса. Попал на щупаков. Фу. Да, цікаво. Блин. О, все. Достал принадку и отпускаю щупачка. О. Фу. Да. Шел и пришел на детский сад щупаковый. Все-таки сподіваюся, яка інша риба трапиться. Сподіваюся, все-таки на якого головача, чи окуня великого. Так, что там? На маленечку и приманочку, на шишечку, этому головачики не. О, ни хрена себе щупак. Так, як я буду його брати, этого щупака? О, що він робить? Що він робить, це щупак?
на маленечкую принадку. Вода є. Ой, не ведаю, як тут його брати. Но зараз будемо нечто спробувати. Ходи сюди, щупак. Ой, гнется спиннинг. Слухайте. Ой, супротечение, блин. Ой. Опа, взяв. Нічого собі. Ха-ха. Взяв щупакандру. О! Фу. Зараз я вам покажу, на яку принаду. Слухайте, у меня дзяблі щупаки. Я адмыслово вирішив поставити маленькую принаду. Може откусив її, не? Маленькую принаду, щоб поспробувати окуня якого там зловити. Тему головача, як у минулий раз. Ай! А на яє клюнув щупак. І во які залізизни. Так, а во й принадка. О, в самі жабри я не проглинув. Нічого собі я вам зараз покажу. О, а я просто жабри достав, глядите. 3 грама і ультраворм 1,5 цалі. Во як буває. Нічого собі. І добрий щупак такий. Фу, і не перекусив. Ну, молодець, що не перекусив. Так, отшепляю принаду. І визволяю снасть. Так, як він тут. Іди вже про жабри еде. О, про шелепи. Слухайте, ну не перекусив. Так добре. Ай-яй-яй. Як добре отріблюється. Ну во, зовсім невеличка речка, опошній сніг на березі лежить. І вот такого щупака мне пощастило зловить. О, добрый щупак толстый. Фу. Еще мой нет, не арестовал. Ой, як жваво пошел. Ну давай, гадуйся. Протягиваю, сябры, я свои вясновые рыболовно-познавальные вандроўкі. Падарожнічаю у асноўным па невялічкіх рэчках, прычым гэта менавіта малыя рэчкі, бо той же Нёман яшчэ толькі пачаў скідаць ваду пасля паводкі, і умовы там для рыбалоўлі непрыдатныя. Наведваю як тыя мясціны, дзе ўжо быў сёлета, і вы, магчыма, бачылі ў мінулым відэо, так і новыя. Вось зараз апынуўся каля рачнога шлюза, так уже некалькі гадоў уже тут не быў, прыехаў, агледзеўся, і падалося мне, што такія месцы перспектыўныя для спінінгавай рыбалоўлі. Вось і зараз паспрабую даведацца, ці спраўдзяцца мае надзеі і меркаванні. Было дзяўбун на гэтай кропцы. Тут якраз цікава, злева зацішок, завоенка такая, а справа цячэнне. І вон на гэтай мяжы нехта быў дзёбнуў. А вось тут я, шчыра кажучы, здзівіўся, што вось у гэтай
що ось у такій місцині нема окуньов. Тут ви бачите, одна гине шандора, шлюза закрита, і тут течение рухається у отворотний бок, і там утворяється такий приямок, плюс тенек. І так, а може то і було? Ні. А ні. Не було, мабуть. І нічого у мене тут не дзюбнуло. Так, попробую спуститься с этого стромкого берега, выбрать пляцовку и без крыху покидать. О! Так, некие тут рослины сухие тырчать. Но будут не заминать. Рыбу доставать. Все, пляцовку подрихтовал. Фух. Ще вот тут его покидаю. І махчимо все. Буду рухатися далі. Вон, бачите, гуляє риба. Тільки що мені ніхто схопив одразу на плюх на падінні принади. Знов ви дзьобун не побачите, але можете мені повірити, таке було. Вон як доказ, вон те круги, що розходяться. Стоїть там некая риба, стоїть і мал... Ай, закинув на галину, да. Ветром не надто отримлюється добре кинуть куди треба. Фух, ну поспробую ще раз. Шлюз, мост, знов шлюз. Слухайте, стільки всього цікавого хочеться навідати. Слухайте, ось і знов. У мене дзьобе тоді, коли виключена камера. Знову був один дзьобун, такий, я лічу, що окуньовий. От під час цієї вандровки стараюся спинятися на самих таких глибоких місцинах. Бо зараз, коли після поводки сошла вода, риба некий час у таких місцях і стоїть. А ще горлачики не піднялися. Потім повиходять і драпежники, і інші річні жихари на другі місця. А зараз покуліки стоять на глибині. Ну що ж, господарство, навідав я основні місцини, які я запланував. Так би мовити, можна ставити кропки на мапі. Хоча у мене вдома справді на стіні висить мапа Новоколля, де я означаю місце, де хотів би порибалить ближайшим часом, чи просто повандровать, вивідати, так би мовити. Так ось, ну а зараз над вечорком поїду в ті місцини, де вже був до гэтага. До речі, сябри, минулий раз я розважав про те, як дренно впливає на кльов риби молодик, чи впливає увогуле. Є у мене така примха, але нічого не сказав про те, що, на мой погляд, повпливало на той риболовлі становчо на виник.
У першую чаргу гэта тое, што я так лічу, я так мяркую. Гэта тое, што сышла вода пасля невялікай у наших мясцінах паводкі, і рыба яшчэ не размеркавалася па нейкіх такіх адмысловых месцах і стаіць менавіта на ямах, на глубокіх ямах, і там можа быць гэтай рыбы шмат. У тым ліку, як вы бачылі, розныя віды могуць прысуседжвацца. А другое, это тое, што тады нарэшце пайшлі аблокі, крыху схавалася сонейка, хаця дагэтуль 20 дзён было амаль яснае надвор'е. О, старыя знаёмыя, прывітанкі. Так прыгожа спявае жаўрук, натхняльна, что хочется вам еще что-нибудь расповести, покуль не дзяўбе. О, давайте про вудзільну скажу пару слов. Усю гэтую вандроўку я ловіў адным вудзільным Lucky John Bassara Flex 6. Гэта новинка 2026 года. Ультралайтовый спиннинг. Такі досить мягкий, сярэднім ці сярэдне хуткім строем. Я яго адразу вызначыў для галаўнёвай рыбаловлі. Буду ловіць летом галавача, але хацелася паспрабаваць яго менавіта у лоўлі рознай рыбы на мягкие прынады силиконовые. І во, бачыце, атрымалася. Асабліва цікава было, як гэты спінінг даў рады шчупаку на такім струмені супраць плыні. Добры шчупак, цягнуў я яго. Але вудзільна справілася. Да і засекала, в прынцыпе, добра. А чаму я кажу, што вудзільна добра падыходзіць менавіта для галавача? Таму што ось такі мягкі строй, ён дазваляе далёка кідаць лёгкія прынады. У мяне гэта ў асноўным воблеры вагою 2-3 грамы. А по-другое, добра засекае гэтага самага галаўня, якога вельмі моцныя дзяўбуны. Ну і калі яго дастаеш, таксама ён добра змагаецца з рыбай. Дазваляе яе стрымліваць, стамліваць. Ну і як заўсёды, усе спасылкі на снасці ды улоўныя прынады будуць у апісанні да гэтага відэа. Каму цікава, глядзіце. Ну і па снасцях таксама задавайце мне пытанні. Прыемна мне атрымліваць каментары з падзякамі, але магу і падказаць яшчэ тое-сёе па рыбалоўлі. Так, хто гэта у нас такі прыляцеў? Ось, я як аматар арнітолог адразу зацікавіўся, пачаў здымаць, кінуў вуду сваю. Потым вызначу, напишу, што гэта за птушка. Звычайна каля рэчкі на трысняге ерчык сядзіць. Але здаецца, гэта не ён. Все, уляцеў, пакуль я тут разважаў. І все ж таки галаўлікі
протягивают зубці, але вот такие уже вельми малые. Бачите, якого зловив головачка. Ой, да. Такие, звичайно, летом на воблери трапляють. О, і в соковику на гуму так само можуть опинутися на гапліку. Нешта я стаміўся рыбаліць і не дзяўбе нічога. Давайте я вам лепш верш расскажу. Я увесь час у заплечнику ношу с собой свой вершавальник. Давайте я зараз что-нибудь з яго вам прочитаю. Нечипар Чарнушевич. Весна. Ужо верба разоделася пухом каточков, накрывается шелковым быльем мяжа, а у садку з-за галін выглядаюць лісточки, як з няпэўныя норкі галоўка гужа. Лес, разбуджаны ўдалечы сініх прастораў, рагавістаю шапкай угары зашумеў, бо в абшарах яго, патаемных, як мора, разливается радостный птушыны спеў. Загубила і рэчка свой леман змагання, бо ўжо знішчаны наследкі лютай зімы. І настала вясны маладой панаванне, перамогшай кайданы нядаўнай турмы. Гэта кажа матылік, што зняўся з кляніны, гэта грае ў ранку труба пастуха, гэта спеў у агародзе працоўнай дзяўчыны і бліскучае срэбрам у полі саха. Ужо ў свет надышло для жыцця адраджэння, бо прайшла барацьба, перавага відна. Хай узгадуе з зямлі наша беднае зерне, колас жыцця і поўная волі вясна.